В рамках акції «Третій батька» у Беларусь урачыста павіншавала шматдзетную сям'ю. Роман і Вікторыя Мамачкіны сталі бацькамі вось ужо трэці раз. На гэты раз на свет з'явілася дачка, якую назвалі Ясеня. Партыя ўручыла сям'е сімвалічны падарунак – куфэрак з бацькавай кашуляй і легендай на беларускай мове. В третий раз это более осознанно, потому что мы уже постарше немножко, поэтому первые разы это более такие эмоциональные, сейчас ты уже более готов к осознанному родительству, поэтому спокойно все спокойно. Проект «Трэці бацька» – шматбаковая ініцыятыва, галоўнай мэтай якой з'яўляецца павышэнне дэмаграфіі ў Рэспубліцы Беларусь, папулярызацыя сямейных каштоўнасцяў і павышэнне прэстыжу шматдзетнай сям'і. Вспоминаем слова президента, когда он не единожды говорил о том, что вот, рожайте, третий – это мой. Да? Эти слова говорят о том, что государство поддерживает многодетные семьи в частности и в целом является гарантом надежности института семьи. Беларусь паслядоўна паляпшае дэмаграфічную сітуацыю. Маладым і шматдзетным сем'ям аказваецца сістэмная падтрымка, сямейны капітал, ільготнае жыллё, дапамога пры нараджэнні дзяцей і ў іх выхаванні.